Добрый дзень, шаноўныя сябры! Мы працягваем наша падарожжа па забытых старонках гісторыі вёскі Канстанцінава. У другой частцы відэалекцыі мы паглыбімся ў малавядомыя факты і пастараемся аднавіць аблічча мінулага, якое да гэтага часу жыве ў памяці мясцовых жыхароў. Запрашаем вас зноў акунуцца ў атмасферу часу і ў тое месца, дзе гісторыя гаворыць сама за сябе. Калі вы з намі ўпершыню, абавязкова паглядзіце першую частку відэа пра Канстанцінава, каб не прапусціць важныя дэталі. Пастаўце падабайку нашаму відэа, напішыце, калі ласка, каментар, які мы абавязкова прачытаем і адкажам на ваш каментар. Подписывайтесь на канал Вольга Яновская, націскайце на званочак, каб не прапусціць іншыя забытыя старонкі гісторыі, якія мы вяртаем з забыцця. Тут знову мы бачим каплицу. Сучасное фото? Да, фото, конечно, сучасное фото. Знаходзіцца на каталіцкіх могілках на паўднёвы захад ад вёскі Канстанцінова. Была ўзведзена з пасярэдзіны канцы 19 стагоддзя з цэглы і бутавага камня. У два ярусы, бачыце, да? Ось, помнік, лічыцца помнікам народнага дойлідства. Вырашана двух'яруснай чатырохграннай прысадзістай вежай, завершанай шатровым гонтавым дахам. Першы ярус был выкладзены з буту, прорезаны на фронтальной грани арачным уваходным проемом. Другі цагляны глухі, крапаваны арачнымі прамавугольнымі нішамі. Вот, прынамсі, так опісаў, вельмі дакладна опісаў даследчык Улагін. На пачатку 1880-х гадоў маёнтак Канстанцінаў і фальварак, які знаходзіўся побач, належалі Наполеону Хамінскаму, былому троцкаму маршалку. Вот. Ну, а землі уже, паколькі адбылося адмена прыгоднага права, належалі мясцовым сялянам. У мястэчку тады налічвалася 20 двароў, 92 жыхары. Дзейнічалі касцёл, плебанія, карчма. На 1897 год добавілася крама. Зусім невялічнае мястэчка было, хіба што толькі касцёл тут знаходзіўся. Згода з заведнікам, складзеным Гашкевічам а Віленскай губерніі, на 1905 год. У Свінцянскім павеце існавала два населеных пункта з назвай Канстанцінова. Ну, першае гэта мястэчка, якім валодала графіня Стажэнская, да? Вот уже 107 дзесяцін зямлі, 167 жыхароў. Ось. А другі фальварак той же уладальніцы 155 дзесяцін зямлі, 4 жыхары тады пражывалі ў фальварку. Это аккурат 18, крыху больш за 20 вёрст ад чыгуначнай станцыі Лынтупы. На здымку мы бачым фота часоў Першай вайны, брама ля касцёла. Тое самае бачым фота касцёла каля 1900 года, набажэнства ў касцёле, фото аккурат часоў Першай мировой войны. Константиновская парафия на схиле 19-20 стагоддзяў была вельмі большая, налічвала до 3000 прихаджанаў. А касцёл был невялікі, таму в 1896 годзе граф Віктор Стажэнскі з жонкай Марыі з Беніслаўскіх і Александр Хамінскі з жонкай Эвелінай
фундавалі будаўніцтва нового касцёла і значна яго пашырылі. Вот на фото каля 1900 года мы уже бачым новый касцёл, пашыраны, так бы мовіць. Касцёл у Небаўзяцця да Свяцейшай Дзевы Марыі меў тытул і з'яўляецца помнікам архітэктуры з выкарыстаннем элементаў класіцызму, барока, рэнесансу. Он у плане прамавугольны, под двухсхільным дахам з крыху ніжэйшымі бакавымі нефамі. З усходнього боку нізкая кубападобная апсіда. Цэнтр галоўнага фасада атынкаваны, вылучаецца рызалітам з трохвугольным франтонам у завяршэння. Прамавугольны уваходны партал і лучковы франтон і авальная люкарна над ім. Усё гэта добра вельмі бачна. Вот. І гэта падрабязнае апісанне таксама зрабіў даследчык Уланін. І мы паводле гэтага апісання зрабілі сабе фотографію. І вось нашыя валанцёры, это сучаснае фото, зрабілі такое кароткае відэа. Касцёл, канешне, цяжка назваць вельмі старадаўнім, але вельмі такі арыгінальны для нашай Беларусі. Ну, тут мы бачым галерэю здымкаў, брама, уваход, апсіда і збоку. Сам касцёл агароджаны. І тэрыторыя. Вот касцёл унутры. Унутры касцёл. Ну, зала перакрыта плоскай столлю, падзелена на неф і аркадамі. У цэнтральны неф выступае на двух слупах галерэя хораў з арганам. Інтэр'ер складаецца з драўляных неабарочнага алтара і амбона. З касцёл акаймаваны бутавай агароджай з манументальнай арачнай брамай. Унутры на касцёльным пагосце захаваліся магільныя помнікі прадстаўнікам рода Хамінскіх і іншых. Вот таксама здымкі унутры. Арган таксама. Да. І вітражныя такія прыгожыя окны. Да. Да. А тут брама. Брама і агароджа, так? Да, брама і агароджа. Это сучасныя ўсіх фото. Конечно, сучасныя. Вот. Ну, а гэта помнікі каля касцёла. Хамінскім, так. Да. Вот со счетов Станислава Хаминска. И там с левой стороны... Станислав Хаминский, помню. С правой стороны Наполеон, так? Который был... А перед ним мы уже уговорили. Да. Вологодским губернатором был. И тут не видно Наполеон. Вот это помник. Правый, на правом сдымку, правый крыш, это помник Наполеону Хаминскому. А это уже детям. Да, ну были еще дети, да. Побач с храмом заховался драўляны будынак старой плебании. Это приблизно конец 19-го, початок 20-го стагоддзя. Бачите, какие пригожие. Крыша, конечно, уже шифером покрыта. Такого ранее не было. Долго служил своим господарам. Бо костел не зачиняли при советах. Увесь час працавал. Сегодня костел, помимо того, что является помником архитектуры, у им находится миссия кармелитов, ордена кармелитов у Беларуси.
ось, да, унесены в реестр историко-культурных каштоўнасцей Беларуси. Вот. С 1922 года Константиново находился в складе Польши у Свирской гмине Свинтянского повета Винницкого воеводства. Вот. На 1931 год у фольварку налічвалі 2 двары, 16 жыхароў. А што датычыць мястэчка, то тады у мястэчку было 35 двароў, 257 жыхароў. 7 чалавек працавалі на чыгуначнай станцыі. Тады прыходзіла у Константинова узкоколейка. Зараз чыгункі у Константина няма. За польским часом тут дзейнічалі почта, аптека, кабинет лекара. Ну, это вот костел, фото 1917 года. Так само немецкая. Да, Кирха ин Константинов. Ну, так. У 1939-м Константинов увайшоў у склад БССР. С 1940 года был центром сельсовета Свирского района. Вот. На 1940 год у Константинова было 60 дворов. С конца червеня до 3 липеня 1944 года вёска знаходзілася под оккупацией. После вызволения от захопников фашистских вёска Константинова была в складе Саўгаса Константинова. А с 1991 года это у одноименном колгасе, у Свирском поселковом совете. Вот тут мы бачим старожитное фото часов 1915-1918. Это сельские девчины, Так. кабеты, напевно, И дети. на нейкое костельное свято. Так. Вот. А ніжэй сучасное фото господарчай побудовы, яка ще служить людям, бо її покрили Шифером, як завжди. не шифером, А там уже пригожі. А, ну так, тут Там уже черепица. сучасний, Ну, так. сучасная криша. Вот. Коли добрі стіни, то чому ні. 31 жнивня 1959 года Константиновский сельсовет вошел в склад Мядинского района. В 1960 году в связи с ликвидацией сельсовета Константиновского сам Константинова передали в Свирский поселковый совет. На 1971 год у вёсцы было 60 дворов, вот, у 1997 112. А на 2011 год засталось 84. Далее, то есть, вот. Ну, колькость жихаров. В 1999 было 266, вот, а теперь снижается. В 2011 196 человек. Сегодня в Константинове працують базовая школа, фельдшерско-акушерский пункт, библиотека, дом культуры, жилая ферма, почта, крама, денчая база отпочинку, лесная поляна. О, ще панорамний здимок. Да, это Знайшли. да, панорамный сдымок. Отшукали у интернете. Бо наши волонтеры не умеют пока что летать на дронах. Ну так. І Да, ну что, запрошаем усіх аматорів історії Беларуси долучиться до нашей команды. Мы будем разом открывать, заховывать и популяризовать нашу спадщину. Наша инициатива называется «Беларусь. Скрижування часов». І дякуємо так само нашому автору Міхалу Несцяровічу і нашим волонтерам за те, що вони зробили цудоўныя здымкі
і Міхалу Нестаровичу за тое, што напісаў такі цудоўны Да, гістарычны да, нарыс. да, Да новых сустрэч, шановныя сябры. да, сябры, до новых встреч, до побачення.